Нічого не розумію, куди я не могла подеться. Няўжо забылася, што мы яе чакаем? Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Буслік, салют. Ой, сябры, вы ўжо тут? Ой, прывітанне. Буслік, а чаму ты такі расхваляваны? Як чаму? У нас Надзейка прапала. О, як прапала? Куды прапала? О, калі б я ведаў, куды, даўно б яе адшукаў. Але Надзейкі нідзе няма. Зусім нідзе? Зусім. Я ўсе пакойчыкі абышоў, ва ўсіх спытаўся. Надзейкі нідзе няма, і ніхто яе не бачыў. А можа яна да сябровак дамавічак у госці адправілася? Ці на кулінарны майстар-клас? А ты тут панікуеш. Топа, Надзейка нас заўсёды папярэджвае, калі збіраецца кудысьці. Это правда. Да таго ж, яна абяцала расказаць нам цікавую казку. І вось, мы тут, а яе няма. Ой, нідзе. Буслічак, толькі не пачынай плакаць, калі ласка. Слязьмі гору не дапаможаш. Ой, а чым дапаможаш? Трэба пачынаць пошукі. Ой, я пошукі ўжо скончыў. І кажу табе, Надзейкі нідзе няма. Буслік, глядзі. Ой-ёячкі, чарпак Надзейкі тут. А яна яго ніколі не кідае. Дакладна з ёй нешта здарылася. Буслік, плакаць усё роўна не трэба. Ой, а што рабіць? Думаць, як Надзейку выратаваць. Ой, а як мы яе выратуем? З дапамогай гэтага чарпака. Топа, але да чароўных рэчаў без дазволу нават дакранацца нельга. Буслік, а ты падумай сам. Калі Надзейка трапіла ў бяду, яна ніяк не можа дазволіць нам узяць чароўны чарпак. Не можа. Тады мы возьмем яго і выратуем Надзейку. Яна нам потым яшчэ дзякуй скажа. Ну, добра. Возьмем мы чарпак. І што з ім зробім? Ну што? Попросім, каб ён вярнуў Надзейку у пакойчык. Ой, правильно, Топа! Ой, які ты разумны! Як там Надзейка чароўныя словы гаворыць? 1, 2, 3... Успомніў! Так, 1, 2, 3, 4, 5 пачынаю чараваць. Цуды адбываюцца, наша Надзейка ў пакойчыку з'яўляецца. І дзе Надзейка? Няма. Чараўніцтва не атрымалася. Эй, Буслік, спыні слёзы. Зараз мы паспрабуем яшчэ раз. Навошта? Напэўна, Надзейка так далёка, што чарпак не можа вярнуць яе у пакойчык. Геніяльна! Што геніяльна? Калі Надзейка далёка і чарпак не можа яе вярнуць, мы можам папрасіць, каб ён паказаў, дзе наша чарадзейка. І што нам з гэтага? Ну як што? Калі мы даведаемся, куды Надзейка падзелася, зможам папрасіць кагосьці, каб яе вярнулі. Ну, давай паспрабуем. Нічога лепшага ў галаву ўсё роўна не прыходзіць. Так, 1, 2, 3, 4, 5 пачынаю чараваць. Чарпак даражэнькі, дапамажы. Дзе сёння Надзейка была? Пакажы. Ой, Топачка, дзе гэта мы? Цяпер і мы прапалі. Буслік, супакойся, мы на месцы. Проста бачым, што ў нашым пакойчыку адбывалася з самай раніцы. Калі нас тут яшчэ не было? Менавіта. Мы ж не ведаем, калі дакладна Надзейка прапала.
О, вось яна. Не крычы, Буслік, бачу. Гэта Надзейка нам кашу на сняданак панесла. А гэта яна пабегла посуд мыць. О, расчоска, люстэрка. Ага, гэта Надзейка паляцела, я не прычоску рабіць. Во, цяпер наша чарадзейка у пакойчыках прабіраецца. Пральная машинка допрацавала, і Надзейка пабегла, о, бялізну развешваць. О, а тое, што ўжо высохла, зараз будзе прасаваць. А, гэта я дадому вярнуўся, з велосипеда зляцеў і штаны парваў. Надзейка адразу мне іх і зашыла. Ой, моя кніжка казак. Надзейка яе адшукала, бо я не памятаў, куды свою любімую кніжачку паклаў. О, гэта ўжо вячэра, хутка ўбачым, куды знікла наша чарадзейка. О, понесла посуд мыць. Я зразумеў, дзе наша Надзеечка. Я таксама. Наша чарадзейка так за дзень набегалася, напрацавалася, што звалілася пад стол і спіць. Давай яе разбудзім, Топа, ёй жа нязручна. Давай. Надзейка! Надзеечка! Надзеечка! Прачынайся! Надзеечка! Добрый вечер, гуделки-гляделки мои. Ой, пробачьте, калі ласка. Здаецца, я заснула. Не дзіўна. Ты столькі спраў за дзень перарабіла. Вядома, стамілася. Ой, прабачце мяне, калі ласка. Так непрыгожа атрымалася. Непрыгожа, што мы за ўвесь дзень табе нічым не дапамаглі. А трэба было. Не паспрачаешся. Нічога, заўтра мы ўсё выправім. Выправім. Ды не трэба, дзякуй. Трэба. Усе дзеткі павінны дапамагаць дарослым з хатнімі справамі. Павінны. Мы заўтра падзелім абавязкі, і ты, Надзейка, не стомішся. Дзякуй, мои даражэнькія. А зараз адпачывай, Надзеечка. А мы ўключым табе і нашым гледачам вячэрнюю казку. А я пагляджу з задавальненнем. О, Надзеечка! Надзеечка! Ой, а зараз час рыхтавацца да адпачынку. Не хвалюйся, Надзейка, мы хутенька. Чыстим зубки, мыем тварыкі і бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі. Добраноч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Цікавых і прыгожых сноў, мае гудзелкі-гляделкі, мілыя. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясе, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія
плюшки, гулі все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.